Ну што, мы запусціліся. Зараз буду расказваць, як у нас гэта ўсё атрымалася. Была вялікая праца праробленая. Асобная падзяка Лёшы з першага гікаўскага і прывітання. Таму што без яго запускаліся даўжэй і складаней. У мяне ўжо і так нервішкі, скажем так, падводзілі ў пэўныя моманты. Калі б я не сазваніўся з Лёшам, калі б ён мне там не адказаў імгненна ўвесь час, было б складаней. Вось. Я яго ўжо, напэўна, задзяўбаў у прыватных паведамленнях яго дзякаваць кожны раз. І зараз яшчэ ў падкасці дзякую, але як ёсць. Ён гэта заслугоўвае, дзякуй. Так, дзякую вялікі Лёша з першага гікаўскага. Глядзіце і слухайце першы гікаўскі, у іх выйшаў выпуск апошні. Там, дзе Лёша адзін. Я лічу, вельмі неблага атрымалася. Ідзі адзін пасядзі, паразмаўляй сам сабой, потым змантуй гэта ўсё. Што ў нас на сённяшні дзень ёсць? Хуценька я проста прайдуся па лічбах, і мы пойдзем далей. Давай. Мы запусціліся, у нас выйшаў першы выпуск. На Ютубе у нас 455 праглядаў і 66 чалавек падпісалася. Неблага. Напэўна, но хочется больше. Мільён. Даеш мільён. Даеш мільён, так. Ну, нічога, ладно. Усё наперадзе. Далей, што ў нас? На аўдыапляцоўках. Скажу адразу, разлічваў на большай, але, там 36. То бок на Ютубе нас паглядзела 455, на аўдыапляцоўках у нас 36 слухачоў. З улікам таго, колькі было вытрачана на гэта сіл, канешне, хочацца больш, але у нас такі амаль вечна зялёны падкаст, таму яшчэ прыйдуць. Трэба сказаць, што мы ёсць на Spotify, мы ёсць на YouTube Music, мы ёсць нават на Яндексе, мы ёсць на Кастбоксе, амаль на ўсіх аўдыапляцоўках. Вялікая праца прароблена тут. Так, 10 тыдзень у мяне сышоў, каб вось усё гэта зрабіць. Клас. Але лічбы, трэба відавочна большыя. Штосьці мы робім не так. Магчыма, ў інсту трэба яшчэ будзе, заляцець, таму што я там амаль нічога не рабіў. Я так сам. Рылсаў нейкіх нарабіць. Калі хто хоча нам дапамагчы з гэтым усім, раптам ёсць вось жадаючыя паваланцёрыць, не можаце нас там неяк падтрымаць, можна заўсёды паваланцёрыць. Собственно, па-першае, ведаеш, са свайго боку мне б хацелася сказаць вялікі дзякуй усім, хто праявіў гэтую увагу да нас, хто паслухаў, хто падтрымаў, пакінуў каментары і ўсё гэта. Гэта неверагодна каштоўна, гэта неверагодна прыемна і было рэальна цікава за ўсім гэтым сачыць, трошкі ўдзельнічаць ва ўсіх гэтых каментарах. Таму, па-першае, вялікі дзякуй за ўсё гэта. І, канешне, нам будзе незвычайна прыемна, калі вы працягнеце неяк праяўляць гэтую увагу да нас, слухаць падкаст, удзельнічаць. Вы заўжды можаце нас падтрымаць падпіскай на Patreon падкасту. Вы можаце падтрымаць нас донатамі, распаўсюдам, ананімнымі пытаннямі, якія мы сёння плануем анансаваць, так? Карацей, пра што я падумаў. Нам каментарыі можна пакідаць зараз толькі на Ютубе. Не ўсе слухаюць нас на Ютубе. Таму я думаю, што мы ў апісанні запулім спасылачку, дзе можна пакінуць ананімнае пытанне, мы неяк збяромся ў нейкім выпуску, можа ў наступным, можа праз выпуск, гледзячы ад таго, колькі ў нас будзе пытанняў. І панаадказваем на ўсе вашыя каментары, на вашыя пытанні, паабмяркоўваем, і вось у вас будзе такая магчымасць далучыцца да нашага падкасту. Таму так, яшчэ раз вялікі дзякуй за ўвагу, дарагія слухачы. І калі вы захочаце нас падтрымаць, ведайце, што гэта падтрымка ідзе не толькі на падкаст, але увогуле на ўсю працу нашага праекту «Мой родны» падставіць патрэбнае. Так, «Мой родны гук», «Мой родны падкаст» і ўсё, што потым з'явіцца. Дакладна. Вітаю вас, слухачы, вы слухаеце падкаст «Мой родны падкаст». «Мой родны падкаст». Спадзяюся, вы... Хтосьці з вас хаця б зразумеў, з якога анімэ гэты айкетчер, так, у нас быў? Слухай, я, дарэчы, даведаўся, што гэта было не толькі ў але і ў нешта падобнае. То бок гэта нібы распаўсюджаная штука. Не, айкетчеры яны увогуле шмат дзе ёсць, проста яны не паўсюль, і гэту частку я выражу, а
слухачам скажу, калі вы здагадаліся, на які тайтл была пародыя, то пішыце ў каментарях. Ці ў ананімныя пытанні. Ці ў ананімныя пытанні. Можа задаць некалькі пытанняў да Ягора ў будучыні, калі ў нас ёсць такая рубрыка. Так, у нас ёсць з намі у нас амаль 3 відоўцы, так? Гэта Ягор, я, гэта Валік, Вальс, і у нас ёсць Ягор з будучыні. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства, гэта я. Ягор з будучыні гэта той же самы Ягор, якога вы чуеце зараз, толькі які ўжо змантаваў альбо мантуе гэты выпуск. І ён уже ведае все наперад, што адбываецца, ён такі крышачку з будучыні. Яму можна закінуць пытанні, і вось мы на гэтыя пытанні адказу не ведаем, а вы, гледачы, уже будзеце ведаць. Тады дай-ка я задам пытанне. Ягор з будучыні, як на твой густ атрымаўся гэты выпуск? Ці змог ты неяк палепшыць свой стан, который быў на пачатку? Думаю, гэты выпуск атрымаўся значна лепшым, чым мінулы. Выпуск атрымаўся аб'яднаны такой адной вялікай тэмай, выбар ролі. У нас атрымалася размеркаваць тэмы паміж двума вядоўцамі, так, каб адзін іншага менш перабіваў. Таму так, касякі мінулага выпуску былі збольшага выпраўлены, але ўсё яшчэ ёсць над чым працаваць. Другое пытанне. Ягор з будучыні. Ці вырашылі мы, якая будзе наступная тэма выпуску? Не, тэму наступнага выпуску мы яшчэ не абралі, таму у гледачоў ёсць шанс напісаць, прапанаваць сваю тэму ў каментарыях на Ютубе альбо праз ананімныя пытанні па спасылцы ў апісанні. Якраз вось Валік спытаў, што ў нас будзе ў наступным, і мы ўзгадаем, што была ў мінулым. У нас была такая даволі правакатыўная тэма, што нам не падабаецца ў агушках. Мы дазволілі сабе крыху пакрытыкаваць калег. І трэба сказаць, што агулам не вельмі згодны з намі слухач наш. То бок не сустрэлі мы нейкай ярай падтрымкі нашай думкі таго, што трэба там расці, трэба развівацца, што яна не той, каб вельмі добрай якасці. Было такое, што калі параўноўваць там рускі закадр і беларускі закадр, то былі людзі, якім не падабаецца рускі. Так, было такое, што людзям не падабаецца рускі закадр, таму што ён, напрыклад, зашмат экспрэсіўны. Густаўшчына, але мае месца быць такому меркаванню, таму дзякуй вялікі. Я нават месцамі пагаджуся, што часам рускія у гэтым плане, канешне, робяць занадта тэатральна нібы. Так, ёсць такая праблема, але пры гэтым у іх проста агулам варыянтаў больш, таму, канешне, у іх ёсць варыянты, якія горш там, чым беларуская версія, але шмат варыянтаў, якія і лепш, чым беларуская версія. І яны могуць быць па экспрэсіі, напрыклад, горш, але па-іншаму лепш. Не звяртаем увагу на горшае, бярэм лепшае, але, зноў жа, гэта для нас. Накідалі нам, канешне, за друкоўкі, я памятаю, у твітары, там хтосьці напісаў з разраду: сядзяць, мол, хлопцы, хейціць беларускую агучку, а ў саміх памылка ў назве. У назве? Так, у нас была памылка ў назве, што не так з беларускай агучкай, там нейкая была друкоўка, я гэта хутка выправіў, канешне, адразу пасля гэтага. Заўвага слушная, што сказаць, памылка. У сваё апраўданне магу сказаць, што зарэлізіцца на ўсіх пляцоўках было цяжка. Я шмат чагось аднолькавага пісаў, і таму, калі я ўжо заліваў непасрэдна выпуск на ўсе пляцоўкі, пасля ўсіх гэтых падрыхтоўчых штук, у мяне ўжо галава кіпела, таму прашу аблітасці. Да, смешная сітуацыя, насамрэч, нічога страшнага. Па фактах. Окей, штосьці яшчэ ты ўзгадваеш ці працягваем? Я думаю, давай далей. Агулам глядач з намі не пагадзіўся, накідалі добрага, былі людзі, якія падумалі, а гэта што пра мяне, Вось, аказалася, што не пра іх, хаця ў самым пачатку выпускаў мы казалі, калі вы думаеце, што гэта не пра вас, гэта пра вас. Клікбейт. Знаеш, мне здаецца, што вось якраз ты, пра каго гэта было, на сябе не падумалі. Чамусьці. Нічога страшнага. Адна з праблем гэта пыха. Калі гэта агульная ввогуле праблема, калі ў цябе пыха, то ты вельмі складана сябе крытычна неяк успрымаць, а тады любыя словы яны бескарысныя. Окей.
Добра, тады давай працягнем Угу. трошки. Я хочу трошки распавесці пра тое, дзе я быў на мінулым тыдні. І на мінулым тыдні я ездзіў у Чэхію, у горад Тэрэзін. Клас. Я ездзіў з нагоды гульні ў LARP, па камп'ютарнай гульні Disco Elysium. І калі слухач не ведае, што такое LARP гэта Live Action Role Playing Game, то бок ралявая гульня жывога дзеяння. Каб вы разумелі, 4 дні мы жылі ў закінутым шпіталі часоў другой сусветнай вайны. Было больш за 100 чалавек, якія гулялі свае ролі. І я маю мацнейшае ўражанне, калі шчыра. І гэта адзін з цікавейшых і, можа, нават кранальных досведаў, якія ў мяне былі цалкам у жыцці. Мне здаецца, магу аб гэтым распавядаць добрую гадзіну і цэлы выпуск, таму што там шмат плюсаў, пачынаючы ад таго, як гэта арганізована, скончваючы тым, як дасканальна і крута прапісаны сюжэт. Бо калі мы потым размаўлялі з іншымі ігракамі, яны распавядалі свае гісторыі, і здавалася, нібы бляха, вось гэты чэл галоўны герой усей гэтай гульні. І потым да наступнага прыходзіш, і ў яго таксама развярнуўся такі сюжэт, такая драма. І што здаецца, узровень дасканальнасці у прапрацоўцы сюжэту неверагодны. І мне шмат ёсць чаго аб гэтым сказаць. І ведаеш, мы гэта трошки абмяркоўвалі, і мне здаецца, будзе файна зрабіць пра гэта выпуск, пра тое, як я згодны. Ралявыя гульні, настольныя, як D&D, ці жывога дзеяння, як вось гэты LARP па Disco Elysium, як яны пераплетаюцца з акторскай гульнёй, як увогуле гэта працуе, якія там ёсць цікавая спецыфіка і гэтак далей. Мне здаецца, мне шмат ёсць чаго аб гэтым расказаць. Я распавяду аб тым, як прайшла гульня, што там было цікавага, што там было незвычайнага. І у мяне ёсць сябра, які вядзе мне D&D зараз. Мы нядаўна скончылі кампэйн па D&D, які цягнуўся 1,5 гады. Шалець. Так, гэта вялікая справа была. І у яго шмат досведу, ён вельмі круты, і мне здаецца, з ім можна будзе цікава на гэтую тэму паразмаўляць. Слухай, ты вельмі так заінтрыгаваў. Я так разумею, што гэта як гульня, толькі, знаеш, з поўным пагружэннем, і яна сапраўдная. Так, там імерсіўнасці проста вось з галавой. Блин, гучыць прям вельмі круто. Я думаю, што мы просто не паспеем все, знаеш, абмеркаваць за выпуск. Я постараюсь, я зраблю план. Не, вы за гэты выпуск, таму так, сапраўды, я думаю, гэта агулам файная ідэя як-небудзь пра гэта паразмаўляць, таму што шмат аспектаў. Вось, гэта для мяне гэта просто нейкае адкрыццё, што такое ёсць. Я даведаўся, што ў Беларусі там такое ёсць, і рэгулярна адбываецца, там і па Сталкеру, і па Ведзьмару, і таксама на вялікую колькасць людзей. Я нават крыху зайздрошчу, таксама, можа, калі-небудзь з задавальненнем паўдзельнічаў такім. Крута. Вось. Але гэта як-небудзь потым. Што, мы яшчэ планавалі распавесці трошкі пра праекты, якімі мы зараз займаемся. Я зрабіў некаторыя запісы, і першае, над чым я працую, і ты таксама ў гэтым удзельнічаеш, гэта рэха тэрору. Дубляж. Па-ангельскай назва гучыць як Terror in Resonance, і гэта трылер-дэтэктыў такі. Ён мне трошки нагадвае сшытак смерці па вайбам. Калі вось трошки пра сюжэт распавесці, я зрабіў запіс. У Токіа адбываецца серыя тэрактаў, іх арганізоўваюць два падлеткі, іх завуць 9 і 12. Яны кідаюць выклік паліцыі і уладам. Але паступова высвятляецца, што іх галоўная мэта гэта раскрыццё праўды пра дзяржаўны эксперымент, у якім яны ўдзельнічалі. Над імі рабіліся эксперыменты. І каго ты там агучваеш? Я там агучваю аднаго з галоўных герояў, яго завуць 9. І цікавы момант у тым, што ён флегматычны, ён даволі скупы на эмоцыі,
ён такі чэл ад галавы, шмат думае, разумны і гэтак далей. Гэта не проста граць, таму што ў яго няшмат эмоцый, але гэта ўсё адно павінна гучаць, гэта павінна рабіцца, бо там эмацыйны дыяпазон маленькі зусім, але ўсё адно трэба гэта граць. І ты не думаў пра тое, што ён крышачку цябе самога нагадвае, калі ты кажаш, што гэта чалавек ад галавы, які шмат думае, таму што у маім разуменні ты таксама такі насамрэч чалавек, які, знаеш, неспешны, які любіць планаваць, больш прадумваць, вось нешта такое. Слухай, і гэта так-то яно так, але такі я ў жыцці, мне цікава гэта рабіць і штосьці іншае рабіць у тым, калі я агучваю. І трэба адзначыць наконт гэтага праекту, што мы робім дубляж. Мы робім дубляж. Гэта цяжка. І гэта цяжка, і ён атрымліваецца суперфайны. І зараз ідзе збор на гэты дубляж. То бок Нэня, які ён рэжысёр нібы агучкі, ён абвесціў аб зборы, і вы можаце паглядзець першую серыю, якая выйшла, мы пакінем спасылку, і вы можаце таксама падтрымаць гэты праект, і гэта будзе вельмі крута, вялікая вам за гэта будзе падзяка. Окей, ёсць яшчэ што расказаць? Слухай, яшчэ вельмі хутка я б распавёў пра зорныя войны, якія мы робім. О, так. Хто ў цябе там? 3 эпізоды мы ўжо зрабілі, і ў мяне не было такіх вялікіх роляў. Я агучваў генерала Грывуса ў 3-м эпізодзе і гэтак далей. А вось у 4-м, па-першае, загадзя, я выбіў сабе Хана Соло. Гэтага авантурыста, гэтага харызматычнага чэла, мне вельмі хочацца яго зграць. І таксама мне выдалі, ты быў аднім з тых, хто размяркоўваў, мне выдалі Дарта Вейдера. Ну, я скажу, што я не быў адным з тых, я быў тым. І так, даць табе Дарта Вейдера была моя ідэя. У чым сэнс? У нас былі серыялы на Нібеле, дзе ўжо з'яўляўся Дарт Вейдер. Там гэта былі не фільмы, гэта былі серыялы, там не шмат людзей удзельнічае звычайна. І так як Энакіна ў нас агучваў Орэл, то мы вырашылі, лагічна, і Дарта Вейдера ў нас будзе агучваць Орэл. Але калі мы бяром фільм, Орэл класны акцёр, просто чыста тэмбральны, мы далей пра гэта будзем размаўляць, мне здаецца, ты на Дарта Вейдера больш пасуеш. І вось так як гэта фільм, і мы ўсё адно мы вырашылі так перагуляць. Вось і так, Орэл там будзе Люкам, а ты ўжо будзеш Дартам Вейдерам. Гэта лагічна, таму што малады Орэл, маладога Энакіна агучвае Орэл, і маладога Люка таксама агучвае Орэл, тыпу як бацька сыну, іх падобныя галасы. Вось. А там ён ужо зменены голас, таму я падумаў, што цябе паставіць на Вейдера будзе лепшым рашэннем. Дзякуй, мне таксама здаецца, што гэта будзе цікава. Ну і карацей, сачыце за навінамі, сачыце за лентай навін, за стужкай навін. Тады я раскажу хутенька, што ў нас адбываецца на праекце «Мой родны гук», таму што тыя праекты, якія ты пералічыў, яны анібелаўскія чыста. Пачну з простага, зараз выходзіць «Сусветная змова», другі сезон. Яна чыста ў маёй адной сола-агучцы, вынік мяне задавальняе. Пераходзьце, глядзіце першы сезон, глядзіце другі сезон. Гэта такі больш лагодны, больш лайтовы Рык і Морці, толькі там у галоўнай ролі жанчына, і там цэлая каманда, як бы пра ценевы ўрад такі. Слухай, а гэта заказ ці проста ты вырашыў? Гэта заказ. Калі рабята пытаюць некаторыя людзі, а чаму вы там не робіце Рыка і Морці, а чаму вы ўвогуле ўзяліся за гэтую сусветную змову, гэта заказ. Так, гэта заказ ад Белмульт. Белмульт звярнуўся ў «Мой родны гук», папрасіў агучыць, мы там дамовіліся, і як бы пайшло-паехала. Складана ідзе, трэба сказаць. Працэс агучкі складаны, таму што гэта моноагучка. Хочацца неяк усё ж персонажаў разводзіць, і там вельмі шмат рэплік. Там 520 у сярэднім рэплік на серыю. Гэта шмат, мне цяжка. І мне нават маральна цяжка за гэта садзіцца, і я ўвесь час пракрастыную перад тым, як сесці. І вось я ўжо пісаў, па-мойму, у каментарах дзесьці, мне здаецца, я там кавер-альбом запішу нейкі. Таму што мінулым разам мне трэба было сесці за агучку, я сеў і запісаў відэа, як я там на гітары граю штосьці з народу. Вось. Зараз я ўжо вывучыў наступную песню, таксама трэба адрэпетаваць, і таксама, я думаю, запішу. Вывучыў гэтую тэму з Fairy Tail. Ну вось запішаш, я пагляджу. Агулам, я шчыра кажучы разумею, чаму серыял не атрымаў 3-й сезон.
нешта ён не так захапляе, вось як Рык і Морці, не такі насычаны, і ён месцамі даволі не такі рэзкі. Ясна. Я з іншага боку разумею, чаму людзям падабаецца, таму што ён якраз такі не такі рэзкі. З іншага боку, вось па той же самай прычыне, мне здаецца, ён і можа камусьці не зайсці. Ясна. І вялікі праект, які мы зараз робім, вельмі таксама доўга ідзе, але па сваіх прычынах агучваем зараз пралог для гульні Half-Life 2. Там чыста арганізацыйна гэта таксама складаны праект. Я навайбкодзіў, каб мы змаглі яго агучваць там цэлы софт, які стварае праекты для дабераў, які потым наразае неабходныя файлы, якія потым мы ствараем гульню. То бок для таго, каб пачаць агучку, прыйшлося спачатку нармальна так пасядзець пакодзіць. І потым, калі мы ўжо пачалі, прыйшлося там шмат чаго фіксіць, таму што былі зразумелыя некаторыя дадатковыя фішкі, якія вылазяць, що, знаеш, падчас карыстання прадуктам. У нас будзе, думаю, крутая агучка мусіць выйсці. Бібіка ўдзельнічае, Дробыш ўдзельнічае. Бібіка ўдзельнічае? Бібіка ўдзельнічае, Дробыш ўдзельнічае. Ну, вось мы з табой ўдзельнічаем, там яшчэ шмат людзей. Але трэба адзначыць, што гэта даволі складана, бо гэта незвычайна, як мы працуем над фільмамі. Складанасць у тым, што мы не бачым, што адбываецца на экране. Мы толькі слухаем рэпліку, мы не заўсёды разумеем, у якім яна кантэксце. Калі ты агучваеш NPC, яно плюс-мінус зразумела. Калі ты агучваеш радыё, яно плюс-мінус зразумела. Калі гэта дыялог, гэта цяжка. Без кантэксту, без усяго гэтага. Без кантэксту, без усяго. Але з плюсаў, там вось перакладчык гэтага вось усяго, ён унедрыў, не ён распрацаваў, а просто ён скарыстаўся нейкім софтам, які падганяе ліпсінг пад нашу агучку. То бок нам, прынамсі, не трэба упісвацца ў таймінгі так моцна, таму што ліпсінг будзе падганяцца пад нашу агучку, пад нашы аўдыафайлы. Канешне, мы гэта ўсё агучваем амаль усляпую, потым гэта ўсё софт скампаноўвае ў адно, і мы ўжо непасрэдна ў гульні гэта ўсё пераправяраем, і потым будзем рабіць правкі, што будзе складана. Але, працэс ідзе, ўжо большая частка людзей агучала, вось чакаем там буквально некалькі чалавек. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст. Ну што, зараз у нас такі вялікі блок, дзе мы будзем размаўляць пра тое, як мы падбіраем увогуле галасы. Валік расказаў пра свае ролі ў мінулым блоку, я не расказаў пра свае ролі. Карацей, як увогуле мы падбіраем, вось я непасрэдна падбіраю так, як Валік гэта бачыць, там памылкі, не памылкі, калі бачыць, як падбіраюць людзі. Акром відавочнага мужчынскі жаночы голас, так мы гэта не будзем абмяркоўваць, таму што тут, здаецца, ўсё зразумела. Першае, на што мы звычайна, вось, калі пачынаем асабліва агучваць, на што звяртаем увагу, гэта на тон голасу. Вось нам трэба тут нізкі голас, а тут сярэдненькі, а тут высокі. Пытанне, а наколькі ў нас рэальна ўвогуле важны тон голасу? Вось ты, Валік, як думаеш, важны тон голасу, ён нізкі ці ён высокі, ці не важны? Мне здаецца, што гэта важна, калі у нас ёсць пэўны персанаж, і нам важна трапіць у яго. То бок, калі гэта амбал здаравенны, ты не можаш яму паставіць чэла з высокім голасам. Гэта будзе дысананс. Калі няма такой задачы, так, у сцэне, асабліва? Калі няма задачы зрабіць гэты дысананс. Дакладна. Я з табой згодны, але тут як бы шмат нюансаў насамрэч. Напрыклад. Зараз патлумачу. Калі паслухаць мэтраў, дубляжу, дыктараў, яны ўсе кажуць: рабяты, не думайце там, што нізкі голас гэта нешта вельмі крутое і важнае. Важна тое, як вы, там, ваша артыкуляцыя, ваша дыкцыя, ваша ігра акцёрская, так? А вось голас гэта ўжо другасна. І ўвогуле, калі вы там слухаеце, там, прымаеце заказа на рэкламу на агучку, там таксама няма такога параметра, мы шукаем нізкі голас, мы там шукаем высокі голас. Там іншыя, як бы, параметры голасу. І гэта сапраўды мае месца быць. Але чаму яны ўвогуле пра гэта кажуць? Таму што вельмі часта запад, з якім да іх прыходзяць навучацца людзі, асабліва хлопцы,
хочу, каб голас быў ніжэй. Як мне зрабіць нізкім голас больш брутальна такі, таму што я як чалавек з такім сярэднім тэмбрам, можа крышачку вышэйшым, так, у мяне ёсць такое, вось мне хочацца гучаць нізка. Мне здаецца, што ўсе нізкія галасы гучаць прыгожа, класна, і я вось не буду лукавіць, на пачатку спрабаваў неяк заніжацца максімальна і вось гэтага хочацца. Слухай, у гэтага ёсць даволі псіхалагічнае абгрунтаванне, што такія глыбокія і нізкія галасы яны вызываюць больш павагі, давера і гэтак далей. То бок яны рэальна ўплываюць на тое, як чалавек адчуваецца. У гэтым ёсць сэнс. У гэтым ёсць сэнс. Карацей, хачу вось доўга насамрэч на гэтым не зацыклівацца. Просто ёсць два меркаванні, што не важна і так важна. Праўда, вядома, дзесьці пасярэдзіне. Сэнс у тым, што хто б што не казаў, нізкі голас, ён больш універсальны. Калі мы кажам пра закадр, асабліва пра двухгалоску, дзе чыста мужчынскі і чыста жаночы голас, мужчынскі голас, як правіла, гэта той, які гучыць нізка. Это просто факт. З іншага боку, калі мы кажам пра дубляж, там ужо сітуацыя іншая, але зноў жа нізкі голас, ён сам па сабе чыста на псіхалагічным узроўні намі ўспрымаецца больш прыемна. Таму часта у расійскіх дубляжах, які мы звыклі глядзець, там шмат нізкіх галасоў, хаця ў арыгінале акцёр можа абсалютна не гучаць нізка. Так. Напрыклад, Валадар Пярсцёнкаў. Я лічу, што на Арагорна ў рускім дубляжы быў міскаст. Але ён шмат каму спадабаўся, таму што там гучыць нізкі акцёр. І мне спадабаўся. Вось для параўнання, каб было зразумела, пра што гутарка. Акцёр, які агучваў Снейпа у дубляжы Гаррі Поттера, і акцёр, які агучваў Арагорна ў Валадары Пярсцёнкаў, гэта адзін і той жа акцёр. Так. І гучаць яны абсалютна аднолькава. То бок я калі нядаўна, вось калі мы рабілі дубляж Валадара Пярсцёнкаў, пераслухаў рускі дубляж месцамі, я такі, у мяне няма ўражання, што гэта Арагорн размаўляе. У мяне ўражанне, што гэта Снейп размаўляе. У яго нават інтанацыі, інтаніраванне вось падобнае. І для мяне вось быў такі дысананс, мне ўжо не падабаецца Арагорн у рускім дубляжы. Слухай, я вось трошкі не пагаджуся, бо я таксама звяртаў на гэту ўвагу, я пераглядаў, глядзеў, і мне падаецца, што актор, які зграў гэтага Арагорна і Снейпа, ён зрабіў пэўную працу, каб гучаць не як Снейп у Арагорн. То бок, пэўны час я глядзеў і тое, і іншае, і я не звяртаў увагі, я не заўважаў, што гэта адзін і той жа чэл. І трэба сказаць, што ён гучыць падобна на Снейпа ў пэўныя моманты, але агулам мне падабаецца, як ён сядзіць. Калі мы размаўляем пра прафесійных акцёраў, вядома, яны робяць пэўную працу, і яны, я не скажу, што ён там прям зусім кепска зрабіў. То бок акцёр пастараўся. Але у момантах ён гучаў, інтаніраваў прям як Снейп. Можа не ў 100% фільмаў, але быў момант, калі вось я пераглядаю, і мне вось прям адчуванне, што ён зараз дадасць вось гэта мейстер Поттер. І вось што, баецеся, мейстер Поттер? Ёсць такое. Слухай, я хачу яшчэ дадаць пра Бораміра, бо Шон Бін сам па сабе, у яго вышэйшы голас за актора, які яго рабіў дубляж на расійскай. А вышэй за твой? Цяжка сказаць, можа плюс-мінус аднолькава, але мы ж заніжалі мой голас. Мы трошкі пітчылі на 0,5 тону ці не 0,6 полутона. 0,6 полутона. Вось, то бок мы пітчылі, і у дубляжы ён сядзіць. Актор, які ніжэйшы. Борамір выглядае сталым, ён мужны, ён круты чэл. І Шон Бін сам сабой, яго голас трошкі ўсё ж такі вышэйшы, чым хацелася б. Але гэта яго голас. Тут, разумееш, такі нюанс, што вось проста мы звыклі да нізкіх галасоў. Мы паўсюль чуем нізкія галасы, таму што яны больш прыемныя, і яны ў выніку прабіваюцца далей. Канешне, вось вяртаючыся да таго, ці важны тон голасу, важны,
Реально важно. Атрымліваецца так, што важна, таму што мы лічым больш прыемнымі галасы тыя, якія гучаць нізка. Прычым як у мужчын, гэтак і ў жанчын. Ну вось такі факт. Просто ўсё ж не на 100% ён важны. Важней, канешне, акцёрская ігра. Яна рэальна важней. То бок я лічу, асабліва калі ў нас дубляж, акцёрская ігра яна важнейшая за тон голасу. Так, менавіта за тон голасу. Калі б тон голасу быў бы адзіным, так, што ўплывае на якасць, так, на наше ўспрыняцце, тады б сапраўды мы маглі просто гэты тон голасу на пасце на камп'ютары потым паніжаць, і у нас бы гучало ўсё добра. Але калі ты паніжаеш голас, ён даволі часта не становіцца лепшым. Ён пачынае гучаць ненатуральна. Ну, так, то бок атрымліваецца, што ў нас ёсць яшчэ штосьці, так, што вось працуе. Што працуе, так. І вось, разумееш, яшчэ чаму ўсе кажуць, тыпу, не звяртайце ўвагу на ваш тон голасу. Таму што, магчыма, мы не можам на яго моцна паўплываць. І вось гэта такі падвод, да, для наступнай тэмы. Што мы можам змяніць, а што вось мы не можам змяніць. Слухай, давай я, можа, пра гэту тэму трошкі распавяду, бо гэта было ў шоу-ноутах, і я загадзя трошкі парэсёрчыў, трошкі падрыхтаваўся, каб неяк звязаць тыя веды, якія я ведаю, і свой асабісты досвед. Хачу распачаць з таго, што такое тэмбр увогуле. І згодна з інфармацыяй у інтэрнэце і з тым, што я ведаю, гэта унікальная афарбоўка голасу. І ён складаецца з асноўнага тону, пра тое, што ты казаў, і таксама яго абертаны. Абертаны, то бок усе гэтыя прызвукі, якія гучаць у голасе. Бархатістаўся вось гэта, напрыклад, так? Дакладна. Вось гэта яно, і гэта ўсё робіць голас унікальным. Гэта першы момант. Другі момант, што трэба ведаць пра тэмбр, што ён фарміруецца на аснове фізіялогіі. А калі дакладней, то дзякуючы будынку маўленчага апарату. То бок, як у нас усё зроблена ўнутры, гэта асноўнае, што ўплывае на тэмбр. Гэта адзіны момант. І тут можа здавацца, што ну вось я так збудаваны, такая мая фізіялогія, і нічога з гэтым не зрабіць. Аднак, як бы чалавек не гучаў, у яго ёсць магчымасць гэта палепшыць. Бо часта, калі ты не займаешся голасам, а проста кажаш у звычайным жыцці, цікавы момант, чалавек у звычайным жыцці выкарыстоўвае максімум 4 ноты, калі ён размаўляе. Цікавы факт. Вось. Але, калі ты не займаешся голасам, у цябе ён можа быць заціснуты, ён можа быць глухі, і ён можа быць у нос, і гэтак далей. Я дадам, што гэта ўсё так, і гэта часта яшчэ ідзе ад галавы, то бок гэта нейкі псіхалагічны момант. І ёсць такая шума, якая Руся Шума, яна вучыць пастаноўцы голасу, ўсё такое. Гэта як псіхатэрапія часам бывае, праца з голасам, то бок ты менавіта нейкія псіхалагічныя свае заціскі здымаеш, і ў цябе голас ужо сам па сабе раскрываецца, ты ўжо пачынаеш больш упэўнена гучаць. То бок, калі працягваць, я б сказаў, што кардынальна змяніць гучанне ці вышыню голаса гэта немагчыма, гэта фізіялогія. Аднак гэты голас можна раскрыць, каб пачаць гучаць файна. І я, ведаеш, выдзеліў для сябе некалькі момантаў, якія бываюць праблемы з голасам, і, ведаеш, так, трошкі у чым можа быць праблема, як гэта прапрацоўваць. Вось спіс. Па-першае, голас можа быць слабы і невыразны. То бок, на мой погляд, гэта часта праблема з дыяфрагмай, з дыханнем. То бок, калі ты пачынаеш прапрацоўваць мышцы дыяфрагмы, то у цябе больш напор воздуха, голас пачынае гучаць мацней, ты лепш яго кантралюеш, і ён больш упэўнена гучыць. Гэта першы момант. Потым, цікавы момант, гэта гнусавасць. Гнусавасць, калі ты кажаш у нос, вось усе гэтыя моманты. Тут таксама цікавае практыкаванне ёсць, ты папросту заціскаеш нос і стараешся гучаць нармальна. І яно
пачынае быць чутна, калі ты пачынаеш казаць у нос. І то бок гэта прапрацоўваецца таксама. Цікавы момант з заціснутым і плоскім голасам. Усе тыя перашкоды, якія становяцца на шляху голасу, яны ўплываюць на плоскасць. То бок гэта горла заціснутае, не заціснутае, гэта сківіца, заціснутая, не заціснутая, расслабленая ці не. Гэта вусны, як яны працуюць, наколькі яны разагрэтыя, наколькі яны гібкія і гэтак далей. То бок гэта ўжо пытанне расслаблення горла, цікавае практыкаванне зевок, звычайны зевок, і таксама штрабас. Люблю яго. Асабліва раніцай. Так. Яшчэ цікавы момант гэта аб'ём і звонкасць. Аб'ём і звонкасць голасу, і тут я хачу згадаць рэзанатары. Рэзанатары голасу, грудны, галаўны. Гэта ўсё, што робіць голас больш, калі так можна казаць. Альбо звончым, альбо больш звонкім такім, да, больш звонкім, альбо больш глыбокім, вось штосьці такое, да, мы кажам пра гэта. Так. Адно з маіх улюбёных практыкаванняў на рэзанатары гэта ты робіш уверх, уніз, і яно вібріруе, яно рэзаніруе з грудзю, яно рэзаніруе з галавой і так далей, гэта класна прапрацоўвае. У мяне таксама ёсць практыкаванне, якое мне падабаецца, знаеш, это Тарзан. Калі ты так шукаеш свой голас і так гэта база. Такія штукі робіш. Таксама раблю яго. Канешне, мы можам развіваць наш голас, але пры гэтым яшчэ дадам, нават мы навучыліся гэта ўсё рабіць, все адно 100% нашага часу мы не будзем размаўляць так, вось як мы натрэніраваліся. Мы в звычайным жыцці ўсё адно плюс-мінус размаўляем так, як звыклі. То бок, канешне, мы можам там натрэніравацца, зрабіць, вось, я не знаю, сесці неяк так, зрабіць дыктарскі голас, але праўда ў тым, што мы ніколі не будзем размаўляць так, як мы размаўляем, напрыклад, на запісу. Альбо ў закадры. Таму што яно гучыць па-ебланскі ў рэальным жыцці. Тыпу, да, вырашылі не мацюкацца, але як бы... Немагчыма было. Так. Слухай, што вось ты можаш сказаць пра ўзрост голасу? Бо у нас гэта праблема. Гэта агульная праблема. Карацей, гэта яшчэ адна яго характарыстыка. Вось калі мы кажам пра тэмбр, голас, гэта ёсць яшчэ вось адна такая яўная характарыстыка. І вяртаючыся да першай тэмы, ці важны тон голасу, усе кажуць, не важны, важны ўзрост. Тыпу малады, дарослы, стары. Такія тры градацыі, ёсць яшчэ дзіцячы, але гэта мы гэта не абмяркоўваем зараз. І гэта сапраўды складана падрабіць. Па-першае, пасля пэўнага ўзросту адбываецца сур'ёзныя змены ў голасе, і ты ўжо не можаш, будучы там мужчынам там 40-50 гадоў, ты ўжо не можаш гучаць як падлетак у 17. Не знаю, возьмем якога-небудзь там Олега Гарбуза, напрыклад, не агучыць ён Тімаці Шаламэ, як бы не захацеў. Можа, канешне, але будзе кепска. Пры тым, што ён добры актор. І наадварот, возьмем, напрыклад, Нэню, ён можа агучыць Тімаці Шаламэ, але не зможа агучыць, не знаю, каго-небудзь, каго там агучвае Гарбуз у сваіх там фільмах на іншых праектах. Але, доўга зацыклівацца на гэтым не будзем. Узрост важны. Яго не падробіш. Яго вельмі цяжка падрабіць, прям вельмі цяжка. Асабліва, калі мы кажам пра вось цябе малады голас, а табе трэба зрабіць дарослы. Узгадаю адзін момант з рэха-тэрору. Мы гэта трошкі абмяркоўвалі. Нам агулам здаецца, што я магу быць трошкі за сталы для персанажа, якога я агучваю. І гэта ёсць такі момант, і мне вельмі складана зрабіць яго больш маладзейшым, гэты голас. Я просто не сказаў бы, Валік, што ён у цябе ў катэгорыі дарослы. Мне здаецца, ён у нас з табой плюс-мінус адзін узрост па галасах. Вось. І наш голас прыблізна аднаго ўзросту, мы і самі аднаго ўзросту, але і галасы нашы такія. І мы хутчэй з табой паміж маладым і дарослым. Але не ў той і не ў той катэгорыі. Таму мы можам часам гучаць як такі дарослы голас, але не можам там як падлетак, напрыклад, вось на 15 гадоў складана. Але на 20
цалкам, і нават часам на 17 можна. Але пры гэтым складана на 40. Тому що 40 гэта ўжо як бы і не стары голас, але гэта і не малады, і гэта вось чыста такі дарослы на 40 гадоў гучаць складана. Пры гэтым, калі мы кажам пра стары голас, напрыклад, там 70 гадоў, гэта таксама складана, але ў прынцыпе можна. Я непасрэдна вось гэты момант прапрацоўваў з Бібікавым, ён мне расказваў проста пэўныя штукі, якія можна заўважаць у старых, якія ты падкідаваеш, яно ўсё адно будзе крыху чутна, што гэта не зусім як бы твой голас, што гэта падробка, але будзе гучаць лепш. І гэта такіх пару момантаў, гэта артыкуляцыя. То бок у старых людзей яна такая, типу, ты не цалкам нібыта адкрываеш рот. Ёсць нейкія хібы. Так, ёсць такія хібы, вось яны так размаўляюць, типу, вось, каб мне зараз гэта прадэманстраваць, я проста паспрабаваў правую частку твара, асабліва ёй не рухаць, і рухаць толькі левай. Вось, напрыклад, я бы заціснуў шчаку правую сам себе. Ну, гэта што тычыцца артыкуляцыі, а што-небудзь тэмбральнае? Калі мы кажам пра тэмбральнае, часта старыкі гучаць проста ніжэй. Так, ты можаш проста паспрабаваць зрабіць ніжэйшы голас, сесці на больш напор. Але ёсць умоўныя старычкі, якія гучаць высока. Гэта таксама нармальна. І вось ёсць момант, які ператварае твой голас з пародыі на, скажем так, ужо на больш на імітацыю. Гэта мы калі інтуітыўна спрабуем зрабіць стары голас, мы яго заціскаем, вось у нас атрымліваецца вось такі старычок, вось ён так агучвае. Я не знаю, наколькі мне зараз атрымаецца, тому што я кепска зрабіў сваю дамашку на гэты конт. Я яшчэ быў заняты справамі, я яшчэ гэтым займуся абавязкова в бліжэйшыя дні. Гэта без такога просто дадаць паветра і ось так, такога зрабіць больш, ось такога голос. І ўжо калі мы гэта ўсё разам спалучаем, у нас ужо атрымліваецца больш стары голос. Канешне, зараз ён адчуваецца, што ён такі больш прыдуркаваты. Але гэта ўжо не такая парода, якая бойся, ха-ха-ха, старычок, больш вось тосці такое наперад. Круто. І яшчэ адзін момант, ён уже тычыцца непасрэдна ігры, гэта выкруціць экспрэсію на мінімум. І выкруціць экспрэсію на мінімум і даваць акцэнт толькі на галоўныя словы. Толькі на галоўныя словы, ў лагічныя націскі ставіць толькі на галоўныя словы. Калі мы разбіраем сказ, мы можам на нейкае слово зрабіць большы акцэнт, на нейкае меншае, і ў нас няма такога, што ў нас мы дзелім типу галоўныя словы і ўсе астатнія. Не, ну ў рэальнасці, калі мы размаўляем, мы на нейкія словы даем большы акцэнт, на нейкія меншы, на нейкія яшчэ менш. Першасныя лагічныя націскі, другасныя і так далей. Калі мы размаўляем як стары, мы спрабуем, асабліва калі гэта нейкі расказ, мы спрабуем вось гэта ўсё ўбраць і толькі на галоўныя словы рабіць націскі. То бок манатон з пэўнымі такімі націскамі. Таму што энергіі менш, і вось каб паказаць, што іх менш гэтай энергіі, мы... Ладно, все, узрост абмеркавалі, у нас мала часу. Ляцім проста далей. Давай пра кастынгі. Вось мы непасрэдна падходзім ужо, вось мы абмеркавалі, якія ўвогуле галасы ёсць, што можна з імі крышачку зрабіць. І вось цяпер пра кастынгі. Ці варта ладзіць? Вось ты раскажаш, я потым дадам уже як чалавек, які абіраю потым па гэтых кастынгах. Так. Слухай, мне здаецца, што гэта безумоўны плюс рабіць кастынгі, і я не бачу ніводнай прычыны, чаму б гэта не рабіць. То бок, калі ў цябе ёсць магчымасць даць некалькім людзям паспрабаваць адну і тую ж ролю і потым іх параўноўваць побач, то гэта безумоўны плюс. І гэта выйгрыш для праекту як агульнай справы. То бок, у цябе ёсць пул актораў, і ты спрабуеш, і потым ты іх размяркоўваеш туды, дзе яны больш за ўсё пасуюць. То бок, калі можна зрабіць кастынг, яго варта рабіць, я так лічу. Я таксама. Тут насамрэч мала чаго можна дадаць. Просто раней мы гэтым не займаліся альбо займаліся вельмі рэдка. Не так шмат фільмаў рабілі. Чаму? Таму што звычайна як ролі абіраліся. У нас ёсць пул актораў, хто хоча агучваць. Я хочу агучваць. Окей, набіраем каманду актораў, а потым размяркоўваем ролі. Цяпер, калі у нас ёсць вось праект «Мой родны гук», я ўжо па-іншаму да справы падыходжу. Я гляджу, у нас ёсць персанаж, і каго лепш на яго нам
трэба падабраць і які голас нам трэба на яго падабраць, якога акцёра. І вось тады мы ўжо пераходзім ад таго, што хто хоча агучваць я хачу, да таго, а хто мне трэба. І ўжо ў гэтым кантэксце кастынг ён просто дапамагае, скажем так, это геймчейнджер, так? Такі вось ён мяняе рэальна гульню. Трэба сказаць, што мы ладзілі кастынг не толькі на валадара пярсцёнкаў, мы у выніку у нас атрымаўся міні-кастынг месцамі на Devil May Cry. Ты паспрабаваўся, я паспрабаваўся, мы в выніку прыйшлі да таго, хто там лепш гучыць на якім месцы. Таму што я б не зрабіў такога труса, якога зрабіў ты. І я б наўрад ці зрабіў такога Данте, якога зрабіў ты. Чыста нават мы не абмяркоўваем акторскую ігру, мы абмяркоўваем, наколькі вось тэмбральна сядзіць. Таму што мы абмяркоўваем рэчы так, што ёсць штосьці, на што паўплываць акцёр не можа. Ну і яшчэ часам на кастынгу можна паглядзець, вось што акцёр сябе ўяўляе, таму што, напрыклад, гэта можа быць, знаеш, нейкае гучнае імя, у яго можа быць нейкі тыпу нібыта акцёрскі досвед, а вось ён паспрабаваўся на кастынг і аказваецца, так вось аказалася, што нічога дзіўнага. Нічога ён там і не ўяўляе сябе. Тут такое бывае. Чаму кастынгі могуць не праводзіцца, так? Таму што мы ставім і набіраем людзей на фільм вось па прынцыпу, хто хоча паўдзельнічаць. Ребята, калі вы ладзіце агучкі, я просто часто таксама так раблю, хто хоча паўдзельнічаць, але вось чым далей, тым больш разумею, што гэта кепскі падыход, і так рабіць не трэба. Калі ёсць магчымасць, калі вы арганізатар, вы не шукаеце, хто хоча, а вось вы глядзіце вось такі персанаж, хто б з ім добра справіўся, і вось таго запрашаеце, кожнага асобна. Гэта складаней, чыста арганізацыйна, але вынік лепшы. Не ўсе так могуць. Реально не заўсёды так бывае, асабліва калі гэта нейкі праект накшталт Анібела, там ці яшчэ там, я не знаю, які там нейкія праекты, можа на ўзніжкі, так, што ёсць пул актораў, трэба там всіх пазапрашаць, трэба ўсіх упісаць, і не можам мы зладзіць кастынг, таму што там часу няма, жадання няма, штосьці, нейкія такія не вельмі аб'ектыўныя насамрэч прычыны, што час, што жаданне, хутчэй сіл няма, так? Альбо ладзім, і вось іншая сітуацыя, мы заладзілі кастынг, і ніхто не падышоў. Гэта больш частая сітуацыя, больш рэальная. І што рабіць? Абіраць з тых, хто ёсць, і шукаць? Праўда, дзесьці пасярэдзіне. Часам трэба абіраць. Мы спыняемся, выходзім за наш пул актораў і шукаем дзесьці звонку акцёра. Альбо мы застаемся ў нашым пуле і абіраем. Складанае пытанне. Па-першае, не заўсёды мы нават і звонку можам кагосьці знайсці, таму што нам могуць рэсурсы не дазваляць, акцёру трэба заплаціць, калі мы звонку яго шукаем. Бывае такое. Асабліва, калі мы кажам пра ўзроставых нейкіх персанажаў. Няма жадання кагосьці звонку клікаць, гэта наш маленькі праект, мы хочам сваімі сіламі зрабіць. Такое таксама бывае. Скажем так, шукаць, не шукаць, гэта арганізатар сам бачыць. Калі ў яго ёсць магчымасць пашукаць, рэальна лепш пашукаць. Бывае, што магчымасці пашукаць няма, і вось як з таго пула, які ў нас ёсць, вось як штосьці абраць. Падыход я прапаноўваю такі. Трэба абраць галоўных персанажаў. Бо ёсць прахадныя, ёсць не вельмі прахадныя, трэба абраць галоўных. Першапачатковых, так, это галоўны герой і вось все другого там часам трэцяга плана героя, якія вось неяк уплываюць на сюжэт. Трэба сабраць гэта складаны пазл. Калі мы кажам пра ўзроставага акцёра, і вось у нас ёсць акцёр, які ніхто не падышоў на яго, трэба глядзець параметр, па якім яны не падышлі. Напрыклад, все гучаць за молада. Значыць, нам трэба з нашага пула выбраць таго, хто гучыць старэй за ўсіх. І паставіць яго. Все, выбара няма. Окей, мы паставілі яго, калі мы паставілі гэтага акцёра сюды, значыць, на іншай ролі ён ужо стаць не можа, таму што мазаіка не складваецца, каб ён сам сабой не размаўляў. Але гэтага моцна баяцца не трэба. Часам лепш хай сам сабой паразмаўляе, чым міскаст. Дакладна. Просто вось умоўна, хтосьці адпадае. Окей, мы далей расстаўляем. Чаго раю пазбягаць? І на што раю не абапірацца? Бывае такое, што вось гэтага акцёра у адным фільме агучыў, напрыклад, адзін акцёр агучвання, і вось гэты акцёр уже ў новым фільме, і значыць мы берем таго ж самага акцёра агучвання, які яго ў мінулым фільме агучваў. Вось гэтага я раю пазбягаць, калі ў нас абмежаваны каст. Таму што гэта не вельмі лагічна. Акцёра агучвання мы падбіраем не пад акцёра, які ў фільме. Мы яго падбіраем пад ролю. І менавіта з ролі мы уже падбіраем акцёра.
Прыклад. Я агучыў Джека Вераб'я ў «Піратах Карыбскага мора». Джонні Дэпа, так? І потым мяне паставілі на Джонні Дэпа у... Забойства ва ўсходнім экспрэсе. Мне было цяжка ў заходнім экспрэсе вельмі. Я не скажу, што гэта быў уміскаст, сыходзячы з таго пула акцёраў, ужо лепш я агучу. Ну, не хочу нікога крыўдзіць, так, але лепш я агучу. Але сам бы я сябе не паставіў. Я б звонку кагосьці пашукаў. Калі б гэта быў праект майго роднага гука, я б каго-небудзь іншага сабе ўзяў, на Джонні Дэпа пашукаў бы каго-небудзь Бібікава таго ж, напрыклад. Ён бы больш упісаўся. Таму што фільмы па часе вельмі даўно ад аднаго знаваліся, а сам Джонні Дэп уже пасталеў. Так. І ў яго персанаж такі зусім іншы. Ну гэта ніфіга не Джек Верабей. Мне было цяжка вельмі. Таму вось такі падыход. Абіраем з таго, што ёсць, і ставімся аб'ектыўна. То бок, калі мы бяром «Бягучы па лізе», там ребята паставілі трыпутніка на Харрісона Форда. Ён, канешне, гучыць старэй за ўсіх астатніх. Але я, па-першае, паставіў бы яго альбо на кагосьці іншага, альбо яшчэ дадаткова, яшчэ кудысьці. Таму што толькі на Харрісона Форда ён... Ну вось гэта той момант, калі я глядзеў фільм і такі думаю, ты круты акцёр агучвання, але твой патэнцыял проста не скарысталі на поўную. Вось мне было шкада. Тыпу, я лічу, яго можна было шмат там пераставіць, кудысь дадаткова паставіць, альбо прыбраць яго ўвогуле з Харрісона Форда і паставіць там. Лепш бы ён, гэтага агучыў, шчыра кажучы, Гослінга. Вось. Як на мне, ён бы лепш сядзеў там з таго каста, што ёсць. Таму што гэта асноўны. Гослінг гэта number one. Гослінг мусіць гучаць вельмі добра. Харрісон Форд таксама мусіць гучаць добра, але яго значна менш у фільме ён як камеа. Таму калі у вас у камандзе такі гулец як Адам Трыпутнік, яго трэба выкарыстоўваць на максімум. На максімум. Так. Всё, скончылі з кампрамісамі. Давай хутенька пра ролі. Пра наш дрымкаст. Так, я трошкі падрыхтаваў. Я таксама сядзеў і фантазіраваў, каго б ты файна зграў. І каго б ты файна зграў і каго ты ўжо дакладна зграў і агучыў. Гэта першае. Калі паправачка, не каго я, а каго ты. Не, я пра цябе думаў. А ты пра сябе? Я думаю, не, сэнс у тым, што мы самі сябе шукаем. А я табе прашукаў. Карацей. Окей, тады я зараз экстэрнам падумаю, куды цябе паставіць. Да, давай, бо мне здаецца, так яно было б цікава. І першае, аб кім я падумаў, гэта Элайджа Вуд. Я чуў тваю пробу на Фрода, мне вельмі спадабалася, і я чуў, як мы агучвалі па-за садовым плотам, бо гэтага старэйшага брата агучваў Элайджа Вуд. І яно гучыць файна. Дисклеймер. Праект «Мой родны гук» агучваў па-за садовым плотам. Вельмі файны мульцік, вельмі файна атрымалася. Там амаль дубляж такі. Амаль дубляж. Карацей, глядзіце, круты мульт атрымаўся. Далей, каго ты трошкі таксама агучыў у валадары Арланда Блум. Арланда Блум, мне здаецца, гэта база. І мне здаецца, цікава было б пачуць Арланда Блума ў тваім выкананні ў «Піратах», напрыклад. Мне здаецца, яно было б файна. Так, гэта той момант, знаеш, з мінулага выпуска вяртаемся. Гэта той момант, калі я не агучыў Арланда Блума праз пыху, таму што я хацеў ўзяць Джека Вераб'я, а іх нельга ставіць побач. Бывае. Далей, аб чым я думаў, гэта Дэніел Рэдкліф. Дэніел Рэдкліф, у яго шмат цікавых роляў, у яго шмат цікавых фільмаў, і там ёсць дзе разгуляцца. Я аб гэтым думаю з пункта гледжання, што яны гучаць і выглядаюць як юнакі. І твой голас, у якім шмат высокіх абертаноў, ён бы гучаў даволі натуральна у гэтых ролях. Я аб гэтым думаю. Я дадам, што я ж сабе спісак пра сябе падумаў. І Дэніел Рэдкліф у мяне таксама ёсць.
Файна, Прычым не ў Гаррі Поттары менавіта, а вось у іншых фільмах вось тыпу дзе там агента ФБР грае альбо вось гэты чалавек ноч ён там не размаўляе, але ну вось у нейкіх такіх фільмах вось гэты дзе ён з рогамі гэты вось я б таксама вельмі хацеў бы яго парабіць. Я з табой згодны, так. Вось і апошні момант я думаў пра Джека Койда, ці калі ты ведаеш яго. Так, давай пагуглі, я трошки распавяду. Ён граў гэтага хлопца ў пацанах маладога. Ага, все, ведаю, так, я ведаю акцёра. Я думаў пра Джека Койда. І калі я яго гугліў учора, я знайшоў трэйлер новага фільму. Ён называецца «Навакаін». І асабіста мяне падкупіла тое, што ў трэйлера быў саундтрэк Blackpink «How You Like That». Бляха, я абажаю Blackpink. І гэта мяне татальна падкупіла, таму звяртаюся да слухача. Мы робім фільмы па заказах, таму заказвайце «Навакаін», пачуйце Ягора як Джека Койда, будзе файна. І спадзяюся, там будзе Blackpink. Окей. А я прыдумаў, я даўно для сябе вырашыў, дзе я цябе хачу чуць. Гэта Бенедикт Камбербэтч. У мяне была невялічкая роля. У цябе была невялічкая роля, мне здаецца, ты упісаўся, у цябе атрымалася, мне вельмі падабаецца. І я вось хацеў бы цябе пабачыць на ролі менавіта Шэрлока Холмса. Вау. Вось ад BBC серыял. Клас. Гэта я не толькі што прыдумаў, гэта я даўно вось фантазіраваў такое. Я б взяў там умоўна Марыярці, напрыклад. Таму яго такі высокі, да? І вось актор, які грае Марыярці, яго таксама табе можна браць. Так, вось. Яшчэ. Ты знаеш, калі я паглядзеў «Каскадзёра», мне твой Гослінг не зайшоў. Але на сённяшні дзень я проста паслухаў, як яго ў рускім дубляжы агучваюць. І я такі думаю, што насамрэч Гослінг табе пасуе. Гэта тое, на чым можа дзесьці трэба акторскі менавіта больш папрацаваць, але так. Яшчэ, дзе я хацеў бы цябе пачуць, гэта, канешне, «Гарбатая гара». Там, дзе ты рабіў вось гэты ўрывак, так. Вось гэты акцёр. Блін, як яго клічуць? Джейк Джилленхол, так. Я сам бы, канешне, хацеў бы агучыць Хіта Леджера, так, ён яшчэ ўзроста майго, але было б цяжка, для мяне б гэта была больш роля на пераадольванне, але вось Джилленхол табе пасаваў бы, я лічу. Дзякуй. Слухай, я думаў аб «Гарбатай гары», нават калі мы рабілі дамашкі тады, і трэба адзначыць, якую вялікую працу зрабіў Хіт Леджер, калі рабіў акцэнт. Вось гэты паўднёва-амерыканскі акцэнт, каўбойскі, гэта... Я не ведаю, як гэта можна перадаць у дубляжы ці ў агучцы. Ніяк, напэўна, можа говор нейкі дадаць такі, больш, знаеш, хутчэй інтаніраваннем. Каўбойскі. Хіт Леджер увогуле круты чэл. Ты ўяўляеш, ён памёр у 28 гадоў. То бок мы з таго яго ўжо лічы перажылі. Але ён сыграў пры гэтым Джокера. Так. Як? Ну, ён же там выгляда... Ён у «Гарбатай гары» значна старэйшага чэла сыграў, так? Сэнс не ў грыме, сэнс у тым, як ён гэта перадаў. Вось мы кажам, узрост вельмі складана зрабіць, а ён зрабіў. Ён зрабіў дарослага чэла. Ён і старога чэла сыграў, і дарослага. Вось менавіта тое, што мне здавалася цяжка, ён пераадолеў гэта, ён здолеў. Он вельмі класны акцёр. Ён заслугоўвае ўсіх наград, заслугоўвае ўсяго, што пра яго кажуць. Так, і каго табе яшчэ даць? Я ведаю, каго я раней думаў. Крысціан Бэйл. Крысціан Бэйл у «Амерыканскім псіхапаце», але ў першую чаргу я думаў пра Бэтмена, канешне. То бок, калі б мы рабілі Бэтмена ноланаўскага, то я б цябе 100% ставіў на Крысціана Бэйла. Так, і вось тут пытанне, каго ставіць на Ліама Нісана. Складана, таму што я вось не думаў, знаеш, пра гэта перад выпускам. Я думаў, кожны падумае пра таго, каго ён хоча агучыць. Ведаеш, я думаў аб акторы, які агучваў Балестера ў арыгінале. Яго завуць Рыз Ахмад.
І вось ён і выглядае амаль як я, і гучыць амаль як я. І калі б ён граў нейкія вялікія ролі, то я б дакладна браў яго. Можа, у цябе яшчэ ёсць каго ты вось углядзіш, і так хацеў бы я гэта агучыць. Зараз я ўзгадаю, дай мне літаральна хвілінку. А я пакуль тады скажу, Пагуглю. хто ў мяне быў запісаны. Там прям з фільмамі. Ну, па-першае, Макгрэгар малады. Іан Макгрэгар. Я яго агучваў у Обі-Ване і ў серыяле, і у трылогіі прыквелаў, так? Мне падабаецца яго тэмбр, як сядзіць, як я ў ім сяджу, і акцёр падабаецца агулам. Таму я б паглядзеў бы нейкія фільмы, дзе ён малады менавіта, і паспрабаваў бы, было б цікава. Тимоці Шаламэ. У мяне было, але я вырашыў... Вось, собственно, так, пра Тимоці Шаламэ, назаві мяне сваім імем. Я пагучыў Тимоці Шаламэ, а ты другога вось гэтага больш дарослага чувака, які там з ім. І была б у нас зноў любоўная пара. Так. Вось яшчэ Кароль фільм ёсць такі, дзе Тимоці Шаламэ ёсць, ён там з Паттісонам. О, вось, а калі пра Паттінсона? І Паттісон таксама, у маім спісе проста ён дзесьці на дне, ён такі, ну, на мяжы. Яго будзе складана, але я б з задавальненнем. Вось, напрыклад, Мікі 17, мне здаецца, было б супер. Ну, можа быць, так. Дзюна, канешне, хацелось бы Тимоці Шаламэ ў Дзюне, асабліва ў другой частцы, у яго ўжо больш такі дарослы голас. Ён больш дарослы персанаж, і вось які урыўкі я рабіў, мне вельмі спадабаўся вынік, дагэтуль падабаецца. І яшчэ гэта Эдвард Нортон. Які у байцоўскім клубе. Я пераслухаў байцоўскі клуб нядаўна, не цалкам, урывачкамі. Там вось тое, што мне не падабаецца, гэта хутчэй мая ігра, чым тое, як я ў персанажы сяджу. Ясна. Таму што, у прынцыпе, там, дзе моманты, якія атрымаліся з пункту гледжання ігры акцёрскай, мне прям падабаецца, як сядзіць. Я б яго яшчэ дзе-небудзь паспрабаваў, з задавальненнем бы зрабіў амерыканскую гісторыю X. Бёрдмана паспрабаваў чыста з акцёрскага пункту гледжання, таму што сам фільм не вельмі зайшоў, але вось як Нортон там грае, чыста цікава мне было. Ён там даволі экспрэсіўны. Ну ўсё, вось, Рэдкліф у мяне быў запісаны, ты яго агучыў. Так, ведаеш, я яшчэ ўзгадаў, мы ж нядаўна рабілі з кінакіпай «Грэшнікі». Фільм «Грэшнікі», я там агучваў Майкла Бі Джордана. І гэта быў цікавы досвед, бо сам Майкл Бі Джордан зграў двух братоў, і я агучыў двух братоў. Гэта быў цікавы досвед, і мне здаецца, мне было б цікава яшчэ недзе паспрабаваць Майкла Бі Джордана агучыць. Бо... Так, і ведаеш, я аб чым падумаў. Калі мы зараз дадаем рубрыку ананімных пытанняў, мы можам прапанаваць нашым слухачам узгадаць ролі, якія б нам пасавалі, ці актораў. Вось, табе, ці што агучылі і вам спадабалася. Во. Ці так, якія агучкі пішыце, вы чулі? Все, што думаеце. І пра нас, і добрае, і кепскае, і нейтральнае. І каго б нам зграць. Так, пішыце вашыя пытанні, ананімныя меркаванні. Мы абавязкова гэта ўсё ўзгадаем, паўдзельнічаць з намі падкасце. Вось мы тут шмат фільмаў пералічылі, гэта трэба сказаць фільмы, якія прям нам падабаюцца. Таму я магу вось як той, хто адказны вось за заказы і тое, што будзе далей рабіць мой родны гук. Калі вы гэтыя фільмы у нас будзеце заказваць, ну мы падумаем, як зрабіць гэта максімальна танна. Вось, таму заказвайце. Всё, і пераходзім да наступнага блоку. Навіны сусветнага кіно. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст. Я хадзіў на новы голы пісталет з Лаямам Нісанам у галоўнай ролі. Лямам. Ну, ў сэнсе не Лаймам. Ёсць такая. Карацей, мне трошкі сорамна аб гэтым казаць, але я ледзь не заснуў на сеансе. Я не ведаю чаму, можа я так... Па-першае, ён быў увечары о 9 гадзіны. Можа я быў такі стомлены ці што, але фільм не змог уратаваць мой сум, можна так сказаць. Карацей, не выцягнуў цябе з лапаў сну. Месцамі было смешна, былі пэўныя смешныя моманты, але вельмі часта я адчуваў такую недарэчнасць таго, што адбываецца на экране. Мне здаецца, што Ліяму Нісану, не пасуе быць дурным.
Я глядзеў што адбываецца на экране, і вось ён з абсалютна сур'ёзным тварам грае недарэку. Я ўвесь час адчуваў некаторы кагнітыўны дысананс, гледзячы на гэта. І вот прынамсі мне ў гэта не верыцца. Не верыцца ў тое, што адбываецца на экране, і тое, што Лайам Нісон можа быць такім вось дурнаватым. І цікавы момант, я вырашыў звярнуцца да былога актору, які граў раней галоўную ролю ў голым пісталеце. Яго завуць Леслі Нільсон. І цікавы момант у тым, што на пачатку сваёй кар'еры ён таксама граў не камедыйныя ролі. Ён быў драматычным акторам. А вось гэты транзішн у камедыянта адбыўся ў 80-х. То бок, першапачаткова ён таксама не быў камедыйным акторам. Але я вось учора трошкі пераглядзеў голы пісталет стары, і якая ж у Леслі Нільсона харызма. Ён грае вось гэтую непасрэднасць нейкую дзіцячую. І ў гэта верыцца. Ён выглядае арганічна ва ўсім тым, што ён робіць. І ў мяне не было пытанняў. Я не ведаю, чаму гэта дакладна нейкая густаўшчына, але на мой асабісты густ Леслі Нільсон, ён вось топ-чойс для гэтага фільму. Там няма гэтага абсурду, які быў у новым фільме. І я ведаеш, не ведаю, што можна яшчэ на гэты конт дадаць. Я б не сказаў, што мне вельмі спадабалася. Слухай, ты ж агучваў Ліама Нісона у «Зорных войнах». Было такое, было. Як табе ўвогуле гэты акцёр? Вось вяртаючыся да дрымкаста, ты сам як лічыш, вось Ліам Нісон пасуе табе ці не? Тэмбральна не вельмі. Тэмбральна мне б хацелася быць трошкі ніжэй і сталей. І калі я агучваў яго ў «Зорных войнах», мне са свайго боку не хапала вось гэтага ўзросту, але як актор ён мне падабаецца. Ён рэальна файны, фактурны чэл, у яго ёсць шмат цікавых роляў, але праз вось усё тое, праз што ён прайшоў, у мяне вельмі моцны кагнітыўны дысананс, калі ён грае камедыйную ролю. Прычым не проста камедыйную, а вось такую недарэчную, дуркаватую, дурнаватую. Вось як ты думаеш, чым гэта вось праблема? Гэта праблема рэжысёрская ці гэта праблема акцёрская, што ён не даціснуў? Ёсць жа моманты, калі акцёр зрабіў усё, што мог, так, але кепскі сцэнарый, там рэжысура, так, не проста сцэнарый, так, рэжысура непасрэдна адбылася кепская і не выйшла. Акцёр зрабіў усё, што мог, але добра ўсё не магло атрымацца ніяк, так, праз рэжысуру. Окей. Я лічу, што былі хібы як з рэжысёрскага пункту гледжання, так і з акторскага, бо з рэжысёрскага у фільме былі пэўныя недарэчныя моманты. То бок я гляджу і хочацца нейкі фейспалм зрабіць. Я разумею, пра што ты. Былі такія моманты. Але калі казаць пра актора Ліама Нісона, то у яго не хапае той харызмы, якая была у Леслі Нільсона. Вось гэты пэўны момант, які я заўважыў. То бок, ведаеш, здесь камбінацыя вось таго, як яно сышлося. Але, ведаеш, гэта прынамсі маё меркаванне, а іншым падабаецца. Мы ж у падкасці як бы абмяркоўваем нашы меркаванні. Мы не з'яўляемся там вялікімі нейкімі кінакрытыкамі, мы хутчэй, тым не менш мы глыбока ў тэме, акторская менавіта. І вось з гэтага пункту гледжання мы заўсёды на рэчы глядзім. Мне вось цікава, калі ты кажаш пра харызму, мы зноў вяртаемся да пытання, што можна натрэнаваць, а што нельга. І вось тут з харызмай складана. Я не знаю адказа. То бок выбар кастынгу, гэта ж таксама ўсё ж рэжысёрская адказнасць, так? І калі Ліам Нісон па харызме не пасуе, так, ён недастаткова харызматычны, гэта чыя праблема? Ліама Нісона ці рэжысёры? То бок ці можна, я не знаю адказ, я таму пытаю, вось што ты думаеш, ці можна харызму натрэнаваць? Так, мне здаецца так, калі ты над гэтым працуеш, калі мы, ведаеш, кажам пра звычайнае жыццё, калі чалавек хоча натрэніраваць харызму праз пэўныя практыкаванні, праз удзел у імпрэзах ці ў чымсьці, гэта можна трошкі натрэніраваць. Калі казаць пра прафесійных актораў, у іх дакладна ёсць шмат досведу. Мне здаецца, што момант у тым, што ўсю сваю акторскую кар'еру Ліам Нісон граў сур'ёзных чэлаў. І
па-першае, чаканне ад яго трошкі іншае, я прызвычаіўся да іншага. А па-другое, можа, яму самому трошкі незвычайна, бо ён стараўся, па яму было бачна, што ён стараецца, але я яму не верыў. У параўнанні з Леслі Нільсонам я яму не верыў. Вось Леслі Нільсон, ён выглядае натуральна ва ўсёй гэтай дуркаватасці, якую ён робіць. Мне здаецца, што Леслі Нільсон, так? У яго яшчэ выгляд такі крошачка, сам твар, які дазваляе гуляцца ў камедыю больш. Так. Ёсць такой яго больш такі крупнаваты месцамі нос, ён такі вось... ён сам сабой трошкі недарэчны, у гэта верыцца. Так, вось ён такі. Лем Нісон, ты глядзіш, гэта прям сур'ёзны дзядзька, забойца там. І вось ён гэта прыцягнуў з сабою гэты фільм, то бок ён з тварам гэтага забойцы, сур'ёзнага чэлу з гэтым багажом, ён грае недарэку. І вось праз гэта менавіта гэты кагнітыўны дысананс. Мне здаецца, што была стаўка на тое, што праз гэты дысананс будзе смешна, але вось выйшла, што тыпу, такое. Па-першасці, я калі шоу на фільм, я думаў аб тым, што я люблю, калі вось ёсць гэты дысананс, то бок сур'ёзны актор у такіх недарэчных ролях. То бок у мяне быў крэдыт даверу Ліаму Нісону ў гэтым. Але ўсё адно ён трошкі мяне не здзівіў і трошкі гэты давер не апраўдаў. Так, ты знаеш, я глядзеў нейкі фільм, у мяне быў крэдыт даверу, таму што там быў Джек Блэк, здаецца, так, актора клічуць. Я, звычайна, калі гляджу нейкую камедыю, я не чакаю чагосьці вау. Я звычайна чакаю, што гэта будзе даволі пасрэдны фільм, проста патупіць. І вось я з такім настроем сеў глядзець штосьці там пра сатану, на раство. Карацей, хлопчык напісаў, хлопец дыслексік напісаў ліст Санце, але праз тое, што яго дыслексія, ён напісаў не Санце, а сатане. І сатана прыйшоў да хлопчыка ў выглядзе Санты, і штосьці там, вось ідэя цікавая, прям класна. Но реалізацыя такая была, што я не даглядзеў фільм. А каго там Джек Блэк граў? Сатану. Ясна. Не, Джек Блэк справіўся там проста агулам, вось гэтай недарэчнай жарты. Вось мне казалася, ты ж уключыў такі фільм, так? А нібыта камедыйны. Ён не прэтэндуе на асабліва голы пісталет, умоўна, там, ці любы фільм з Джек Блэкам. Ён не прэтэндуе на штосьці вау. Але все адно ты глядзіш і такі, не, ребята, гэта прям кепска. Гэта не той выпадак, калі настолькі кепска, што добра. Гэта не той выпадак, калі проста кепска, як ты і чакаў. Гэта проста вось спачатку смешна, потым яно зацягваецца, і ты ўжо такі са смеха пераходзіш у іспанскі сорам такі. Вось у мяне было падобнае адчуванне такое, калі сцэна з гэтым жартам яна зацягваецца, я такой думаю, так, я ўжо зразумеў, можа, пойдзем далей, і вось яно зацягваецца, і ты глядзіш, і становіцца неяк ужо трошкі абсурдна нават. І Ліам Нісон так не выцянуў харызмы, штосьці не то зрабіў. Так. Можа, задача рэжысёрская была пастаўлена неправільна, таму яно не зрабіў. Трэба сказаць, што акцёры яны таксама не несуць усю адказнасць. Не несуць усю адказнасць нават за сваю ігру. Усё ж галоўны і всю адказнасць несе насамрэч, канешне, рэжысёр. Яшчэ вось, вяртаючыся да першага гікаўскага зноў прывітання, апошні іх выпуск пачынаўся якраз з замяркоўвання голага пісталета, так, і была такая думка, што гэта фільм для тых, хто звык глядзець тык-токі, таму што там все вельмі рэзка змяняецца. Ты такое адчуў ці не? Як чалавек, які дасылае мне ўсе рылсы, якія я гляджу. Слухай, я змагаўся са сном, таму мне складана сказаць. Там рэальна яно вельмі насычана, але яно адначасова вельмі так недарэчна. Сёння маё улюбёнае слова выпуску недарэчнасць. Вось трошкі недарэчна. Слова выпуску недарэчнасць. А вынік выбар ролі можна было кагосьці іншага абраць тады. Дакладна, я б кагосьці іншага паспрабаваў. Каго б ты абраў? Каго б я абраў? Ой, я не ведаю. Я не ведаю, гэта трэба сесці і падумаць, хто з актораў такіх сур'ёзных мог бы файна сыграць камедыю.
Можа, мы спытаем у нашых гледачоў. Зноў мы закидываем вам ананімныя пытанні, пішыце туды, каго вы лічыце. Ну гэта можна нават у каментарыі, вось каго б вы замянілі на Ліама Нісана. Я чамусьці адразу падумаў пра Джима Керрі. Джим Керрі. Мы пазбегнулі, канешне, такога дысанансу, таму што мы ўжо звыклі яго бачыць у камедыйнасці. З іншага боку, ён, напэўна, бы лепш выпісаўся, так? Дакладна, ён круты драматычны актор, і яго было б нармальна глядзець у недарэчных сітуацыях. Мне кажется, ён бы выцягнуў. Вось, Джим Керрі, ёсць яшчэ акцёр, які граў Шона Біна, але ён ужо застары. І граў Шона Біна? Шон Бін? Не, містера Біна. Містера Біна. Даруй, калі ласка, Шон Бін. Містера Біна. А Шон Бін, як думаеш? Я думаю, Шон Бін не выцягнуў бы. А мне было б цікава на яго паглядзець, бо чамусьці мне здаецца, у яго можа быць вось гэты пэўны ўзровень камедыйнай харызмы. Я не бачу Шона Біну камедыі. А я б паглядзеў на гэта. Ну, і расчараваўся. Я ставлю на тое, што расчараваўся. Окей. Пры ўсёй я вельмі люблю Шона Біна. Камбербэтч. Слухай. Камбербэтч бы цікава стаў. Камбербэтч, так. Круты драматычны і камедыйны актор, я яго памятаю. І ён брытанец. Брытанскі юмар гэта... Ну, калі мы... глядзеў за смерць Сталіна? Не. Вось, дарэчы, адзін з фільмаў, які я вельмі хацеў агучыць. Там быў маршал Жукаў, я не памятаю, што гэта за акцёр, але яно на мемы разляцелася, там дзе чувак ідзе, здымае там свой штосьці там зверху, і ён у кіцелі там з тонным медалёў такіх. Памятаю. Таксама, мне здаецца, было б цікава на яго паглядзець. Ну, ёсць яшчэ, вось які ў Таранціна сыграў містера Розавага. Стив Бушэмі. Ну можа яшчэ знаеш хто, калі мы вось па тарантінаўскім фільмам ідзём, які граў вось гэтага нацыста галоўнага у бясслаўных выблітках. Крыстоф Вальц, паміж іншым. А хто б яго агучваў, дарэчы? Хто б яго агучваў? Крыстофа Вальца. Ты? Я не агучваў яго. Хто б агучыў? Крыстофа Вальца, ну не я, не. Не, он же стары. Так, што ты паглядзеў? Я схадзіў у кіно, і я вось кайфануў. Зайздрошчу. Па-першае, я таксама хадзіў увечары, але я спаць не хацеў. На сеансе было 4 чалавекі разам са мной. Вельмі прикольна. Это уже другі раз я хожу ў кіно. Першы раз было чалавек 10, другі вось 4, яшчэ менш. Прикольна, што гэта кінотэатр Хеліус у Гданьску, ён у гэтым самым у гандлёвым цэнтры, карацей. І калі скончваецца фільм, там няма асобнага выйсця на вуліцу. Я выходзіў і ішоў праз цалкам пусты, там з амаль выключаным святлом гандлёвы цэнтр. Это было таксама прикольно. Вайбова, вельмі. Мне спадабалось, я іду, нікога няма абсалютна. Там адзін ахоўнік дзесьці ходзіць, і ты вось ідзеш адзін па цёмнаму гандлёваму цэнтру, выходзіш адтуль. Прикольны ўражанне, ніколі проста не быў. Сам фільм мне спадабаўся. Я, па-першае, нічога ад яго не чакаў. Што за фільм? Nobody альбо ніхто. Другая частка, так. Я глядзеў першую, мне спадабалася, прыйшоў на другую. Хуценька пра што фільм. Галоўны актор Боб Оденкерк. Ён там грае такога Хатча Менсела, звычайнага, нееглага такога сем'яніна, які працуе ў офісе і трывае вось такую гэта ўсё будзённую руціну, яму цяжка. Але здараецца нейкая непрыемнасць, там яго дом абрабавалі, дзе ён разам з сям'ёй жыве. Яго гэта, мякка кажучы, расчаравала. Чыста па-мужчынскі пачынае адчуваць сябе неўтульна, то бок калі ты там драку прайграеш дзесьці на вуліцы, альбо калі твою сям'ю прыніжаюць там пры табе, і ты не можаш з гэтым нічога зрабіць, чыста вось на мужчынскім такім узроўні. Ну, табе непрыемна, таму што ты вось гэтую ролю ахоўніка нібыта не выконваеш. Вось з ім такі унутраны канфлікт здараецца. І потым мы высвятляем, там пры іншым уже канфлікце, хтосьці яго зачапіў у трамваі, там нейкі хуліган, звычайна, нейкі быдлан. І мы даведваемся, што ён не проста там офісны клерк, а што ён афігець, які агент круты.
Ён умее і драцца і все такое, і вось ён зрываецца, ён збівае гэтых чувакоў, які дакалупаліся да яго ў трамваі, ён знаходзіць тых, хто яго абрабаваў, там ім таксама нялёгкае жыццё робіць, гэта ў першым фільме. Ну, і як бы праз гэта падзеі развіваюцца, там, аказваецца, ты пабіў кагосьці не таго, потым ён пачынае змагацца з рускай мафіяй, і вось карацей, першы фільм пра гэта. Пра тое, як такі весь негеглы чэл зрываецца і вось праз гвалт як бы рэалізуе свае хацелкі. У другім фільме ён ужо 4 гады працуе на рускую гэтую мафію, таму што пасля першага фільма ў яго застаўся вялікі доўг. Ён там нейкія грошы спаліў, і яму трэба шмат чаго адпрацоўваць. Але праз гэта ў яго там канфлікты ў сям'і, таму што спачатку ён там не выконваў ролю ахоўніка, цяпер ён не выконвае ролю бацькі, таму што ён не прысутнічае дома амаль. Ён прапускае там матчы сына, ён увогуле не ўдзельнічае ў сямейным жыцці. Яму гэта таксама не падабаецца, ён стараецца быць вось гэтым бацькам, ён стараецца падаваць нейкі прымер сыну і кажа: ну все, давайте мы то пазбяромся і паедзем на адпачынак. Тыпу робіць такі брэйк. Ну і ў выніку, канешне, там знаходзіць нейкія прыгоды. На гэтым будуецца фільм. Сінапсіс такі. Яны прыязджаюць на адпачынак, а аказваецца, гэта там нейкі таксама там нейкі такі прыступны горад, і ён супраць волі ці не супраць волі, вось у гэта ўсё ўвязваецца і пачынаецца махач. Слухай, я слухаю цябе і не магу не знайсці паралелі з Джонам Уікам, пэўныя. Вельмі падобныя паралелі. Ён вельмі... Гэта такі Джон Вік для бедных. Таму што ён, у адрозненне ад Джона Віка, ён, па-першае, наш Хэтч Менсел, альбо Сол Гудман, альбо Боб Оденкерк. Ён не такі моцны, не такі круты. Вось. Сам фільм не такі маштабны, так, там няма нейкай супертаемнай арганізацыі гэтых там вось манет, які там ён там раскопвае. Ён не нейкая там баба-яга, якога ўсе баяцца, ён не дзіця Беларусі ўрэшце рэшт, так. І сам фільм ён не мае такі сур'ёзны налёт. То бок, калі мы кажам пра новабадзе. Камедыйны больш. Ён часткова такі сатырычна-камедыйны, і гэта ратуе яго насамрэч. Круто. Бо калі б ён быў сур'ёзны, гэта... Выглядала б як недарэчна. Недарэчна, так. Яно б выглядала сапраўды недарэчна. І тут вось персанаж Сола Гудмана якраз як бы упісаўся. То бок, у акцёра, я лічу, не атрымалася выйсці з вобраза Сола Гудмана. Не атрымалася? Не атрымалася, але і задачы такой не было. Вось у чым сэнс. Які образ у Сола Гудмана? Мне больш падабаецца размаўляць пра Сола Гудмана ў кантэксце серыялу лепш Better Call Saul, так? Лепш званіце Сола, а не Breaking Bad, на ўсе застаўкі, які там на беларускай мове перакладзены. Таму што у Breaking Bad Сол Гудман гэта ўжо такі чалавек, персанаж, які ўжо склаўся, сфармаваўся у такога няшчырага, такога хітрага адваката, які са злачынцамі працуе. Калі мы глядзім серыял Better Call Saul, то гэта якраз шлях ад чалавека, які спрабуе быць шчырым, справядлівым, скажем так, з перахода са светлага боку на цёмны бок. Вось гэты серыял пра такую трансфармацыю. І гэта значна цікавейшае. Ён там глыбей раскрываецца, ён там... Ну, это прям реально круты серыял. Гэта таму ён і стаў такім папулярным, такім класным, вось гэты сіквел, таму што ён сам па сабе вельмі цікавы. То бок не абавязкова глядзець Breaking Bad, каб паглядзець Сола Гудмана. Іх можна глядзець як цалкам розныя серыялы. Калі вы глядзелі Breaking Bad, то вам будзе прикольна нейкі схожыя там персанажы сустракаць адтуль. Круто. І Сол Гудман гэта вось гэта якраз ужо склаўшыся персанаж, таму што Сол Гудман гэта яго псеўданім. Гэта не сабраўднае імя. То бок персанажа клічуць Джиммі. Джиммі, не памятаю прозвішча, соры. І Джиммі, ён спрабуе быць такім справядлівым. Ён ідзе, у яго цёмнае мінулае, так, ён займаўся азартнымі гульнямі, усялякімі авантурамі, потым трапіў у непрыемнасці, і вось з гэтых непрыемнасцяў потым спрабуе сумленным шляхам выйсці. То бок ён скончыў там нейкія курсы,
стаў адвакатам, атрымаў ліцэнзію адваката, і ён спрабуе вось справядлівым шляхам, такім сумленным, ісці далей па жыцці. Але праз тое, што праз яго мінулае ніхто не ўспрымае сур'ёзна, яму не даюць шансу, яму не даюць праходу, і жыццёвыя абставіны вось яго ўвесь час кідаюць на цёмны бок. Плюс у яго ёсць схільнасці да гэтага ўсяго, так? Ён вельмі добры маніпулятар, ён добра дурыць галаву, і то бок яму натуральна быць такім вось шарлатанам, умоўна, так? Ясна. Але ён сам унутры з сабой змагаецца з гэтым і спрабуе быць вось такім добрым чалавекам. Добра, слухай, а калі вось параўноўваць з галоўным героем фільму, які ты глядзеў, «Містер Ніхто 2». Ну, агулам, «Містер Ніхто», ён же Хедж, у ім таксама ёсць барацьба. І гэтым яны вельмі падобныя. То бок і Джиммі, і Хедж, гэта... яны маюць мінулае, якое да іх прыходзіць. Хедж быў крутым агентам-забойцам, Джиммі шарлатанам, развадзілай махляром, і вось гэтае мінулае да іх прыходзіць. Але ёсць все ж розніца. Па-першае, Хедж, ён рэзка актывуе сваё мінулае. То бок, вось ён быў такім, ён намагаецца быць добрым, намагаецца нікога не кранаць, жыць звычайным жыццём, здараецца сітуацыя, бах, бабах, все, ён стаў зноў злым. І ён вырашае свае праблемы праз гвалт непасрэдна. Гэта такі Хедж, гэта такі Сол Гудман, у якога адабраць хітрасць і дадаць навык біць всіх вакол. Вельмі крута. Вось як бы... Таму гэта камічна. Гэта Сол Гудман, які маша кулакамі замест авантюр. Гэта прикольна. Там няма ніякага. А ці гэта арганічна выглядае ў кантэксце фільму? Так, таму што фільм не прэтэндуе на сур'ёзнасць. Сол Гудман — гэта «Лепш званіце Солу». І гэта драма. І гэта сур'ёзны фільм, сур'ёзны серыял, дакладней. Ён, канешне, месцамі вельмі смешны, яны так разбаўляюць гэтым всем, але сама тэма сур'ёзная. І у Джиммі вось гэты пераход у Сола Гудмана атрымліваецца арганічна, таму што ён ідзе 6 сезонаў. Ён ідзе вельмі павольна, ён вельмі расцягнуты. Гэта такая павольная трансфармацыя, за якой цікава назіраць. Як яго ўсё, ён змагаецца, яго кідаюць, ён змагаецца, яго кідаюць. У фільме «Ніхто» яны проста ўзялі не глыбока персонажа Сола Гудмана, вельмі павярхоўна. Накінулі яму магчымасць драцца і зрабілі з гэтага такі атракцыён. Ясна. Фільм «Ніхто» не прэтэндуе на нешта глыбокае. Ён чыста сам па сабе абсалютна павярхоўны. Гэта фільм атракцыён. Там, канешне, закранаюцца тэмы сям'і, знаеш, тыпу сямейных адносінаў, але гэта настолькі павярхоўна і настолькі... Я ў гэта не веру, шчыра кажучы. То бок яго жонка піліць увесь фільм. Першы фільм, другі фільм жонка яго піліць. Потым ён да яе падыходзіць, кажа: слухай, я такі кепскі бацька, такі кепскі муж. Можа, табе лепш будзе і бяспечней трымацца ад мяне падалей. І потым яна кажа: от першую чаргу ты бацька, другую тыпу моя палова, таму я буду змагацца побач з табой. Гэта камічна, але не сур'ёзна абсалютна. Ясна. Таму я як бы нічога не чакаў. Я прыйшоў на фільм, паглядзеў класны атракцыён, кайфануў. Месцамі мне гэта нагадала «Адзін дома», таму што яны там у парку, яны ведалі, што на іх там нападзе там нейкая супермафія, і яны там у некалькіх чалавек просто сабраліся, там лавушкі нейкія прыгатавалі у парку атракцыёнаў. Чыста такі «Адзін дома» для дарослых, да? Просто з кравішчай і гвалтам, забойствамі, усім такім. Цікава, прикольна схадзіць. Калі вы хочаце нейкае глыбокае кіно, гэта дакладна не «Ніхто». Але добры фільм атракцыён. А вось калі абагульняць і вярнуць табе тое пытанне, якое ты пытаў у мяне. Як ты лічыш, справіліся са сваёй працай рэжысёр і актор галоўны? Складанае. Тут складанае пытанне. Я лічу, што акцёр справіўся. Хадж, ён выглядае ўвесь фільм таксама недарэчна. Але ў гэтай недарэчнасці і ёсць камедыя,
І агульная карцінка выглядае якраз дарэчна. То бок ты ў гэта верыш? Я з гэтага смяюся, гэта смешна. Вось у чым штука, што гэта стварае гэтую камедыйнасць. Так, я лічу, акцёр добра пастараўся, рэжысёр добра пастараўся, таму што задача была не ў тым, каб з Хэтчам максімальна зрабіць непахожага на Сола Гудмана персанажа, а якраз у адваротным. Як Солу Гудману надаць байцоўскія навыкі. І я лічу, вось з гэтай задачай яны справіліся. То бок, можа, з пункту гледжання мастацтва, там вось такой высокіх матэрый, пра якія мы размаўляем, можна сказаць, ну гэта Сол Гудман, ну і мы не пабачылі новага персанажа, тыпу там не была нейкая праробленая, там нейкая акторская праца вялікая, яны спаразітавалі на тым, што акцёр вядомы як Сол Гудман, а чыста я лічу, што яны якраз добра гэта выкарысталі. То бок яны взялі актора, які вядомы нам як Сол Гудман, і больш ніяк, шчыра кажучы, і ператварылі гэта ў камедыю, так, стварылі, выкарысталі напоўніцу. Ну, супер. Чыста з цікавага, вось я не глядзеў Сола Гудмана ў арыгінале, але глядзеў у арыгінале гэты фільм, і я здзівіўся, наколькі гэты акцёр гучыць не той, што па-старому, а як бы быццам голас сарваў. Вось ён так гучыць сіпавата. Было цікава. Бо яго так ніхто не агучвае, ні ў дубляжы, нідзе, а ў арыгінале ён такі весь быццам голас сарваў, і для мяне, і гэта надае яму такога... Пэўны шарм. Не шарм, а наадварот, хутчэй. Пэўна, такі пакутніцкі, максімальна пакутніцкі вайб такі. Ён вечна пакутніку, яго ж голас весь сарваны, ён там ледзь не наўзрыд кажа. Прикольно. Месцамі. Ну, агулам я лічу, што рэжысёр пастараўся добра, калі яго задачай было стварыць такі вельмі лёгкі, без глыбокага сэнсу баевічок. Клас. Саціра яна ратуе. Яна ратуе шмат якія моманты. Пагадзіся, вось калі мы агучвалі камедыю гэта «Апусціць перыскоп», было проста. Так. Было смешна. Я, дарэчы, пераглядаў яе не той, каб цалкам, але пэўныя моманты учора, калі рыхтаваўся, бо было цікава. І якасць агучкі ўжо не тая, я гляджу на гэта і думаю, бляха, зараз зрабілі б лепей. Але агулам фільм вельмі смешны, вельмі цікавы. Вось гэтая камедыя амерыканская 90-х. Таму, калі хочацца, я б вось раю. Я чаму пераглядаў, бо адзін з праектаў, якія мы плануем рабіць, гэта 1670, дзе мне далі ролю гэтага Яна Паўла Адамчэўскіх, які дзед. І я думаю, бляха, чаму мне далі дзеда? І потым я ўзгадваю, што, па-першае, я зграў Пуаро, такі мужик ва ўзросце, а па-другое, у мяне была цікавая роля гэтага адмірала у «Апусціць перыскоп». І шчыра кажучы, нават зараз я яго гляджу і чую, і мне здаецца, атрымалася вельмі смешна і вельмі файна. Таму, можа, гэта за мною цягнецца. Я табе магу адказаць, чаму цябе паставілі. Ты ведаеш, ну-ка. Не, ну я не ведаю, я ж не абіраў ролі на гэтым праекце. Але я магу сказаць, што а каго яшчэ? Там якраз была сітуацыя такая, што ў нас ёсць пул актораў, нам трэба ўпіхнуць, і звонку мы нікога не можам паклікаць. Ясна. Я скажу, што я не знаю, гэта сакрэт, не сакрэт, мне здаецца, не сакрэт. Ну не сакрэт, таму што Бібікаў пра гэта ў сваім інсце пісаў, што у рускім дубляжы Яна Паўла агучвае Бібікаў. Так. Чаму мы яго не паклікалі на 1670 на беларускай мове? Не знаю, дарэчы, але я думаю проста, што з яго перфекцыянісцкім падыходам гэта дарабілася яшчэ даўжэй, чым робіцца. Ну і гэта як бы не белаўскі праект, а не майго роднага гука. Ну так. І гэта не дубляж, а Бібікаў запарваецца моцна, для закадра нельга так рабіць, як ён. Ну, то бок, гэта не папрок такі, гэта проста, што чалавек вельмі выкладаецца на 200% у кожным гэтым самым праекце. Гэта добра для яго як акцёра, гэта добра на вынік працуе, але часам, калі мы кажам асабліва пра пытанне, там, што беларускай агучкі мала, і таму трэба, значыць, рабіць хутчэй, гэта, канешне, перашкаджае.
Окей, тады фільмы мы абмеркавалі. А карацей, голы пісталет. Ты раеш? Голы пісталет? Не. Містер ніхто ці ніхто 2 я раю. Што мы яшчэ абмеркавалі? Галасы, тэмбр, тон, падбор, кастынг. Так, нават практыкаванняў накінулі. Ты накінуў практыкаванняў, я лічу, гэта вельмі карысна. А пум-пум-пум-пум-пум. Трошкі пра праекты распавялі. Пра праекты распавялі так, што ў нас тут робіцца Half-Life, там сусветная змова, 1670, рэха тэрору. Я лічу, што трэба пра такое казаць, каб яшчэ, знаеш, падсцягнуць, даробліваць, таму што некаторыя праекты яны зацягваюцца, а калі мы пра іх кажам, ужо больш адказнасці, каб іх скончваць. У нас была вялікая частка для патронаў. У нас была вялікая частка для патронаў, і каб яе паслухаць, абавязкова подписывайтеся на наш Patreon, мой родны падкаст. Подписывайтеся, сачыце, ставце лайки, распаўсюджвайце, пішыце каментары, дзяліцеся ва ўсіх соцсетках, у срэдсах, у інстаграме, у твітары, у тэлеграме, паўсюль, дзе можна. Вось, пытанне да яго разбудачыні, ну што, мы там шмат увогуле выразалі ў гэтым выпуску ці не шмат? Я вось гэта ўсё учора монтаваў, ребята, і скажу шчыра, што стаміўся гэта рабіць. Вось, вы такі ўсе класныя у гэтым моманце, такі ўсе шчаслівыя, сядзіце, записываеце падкаст раніцай, калі у вас все добра, а я вось сяжу потым вечарам, увечары гэта ўсё монтую, і мне ўжо менш энтузіазму на такія рубрыкі. Таму, магчыма, далей яго разбудачыні альбо не будзе, альбо будзе менш, а адказваючы на пытанне, выразалі мы значна менш, чым мінулым разам. Трэба абмеркаваць яшчэ, што будзе ў наступным выпуску. Ёсць тэмы. Гэта тэма, ну, ты я накідаваў, гэта тэма ролкі, гралевых гульняў. Так. Гэта тэма яшчэ падкідаваў гуку. І паслухаў я нядаўна падкаст «Каласы пад сярпом шыі», яны там узгадваюць, дарэчы, мой родны гук. Вау. Раю паслухаць. Яны там размаўляюць пра штучны інтэлект. Я вельмі цікава, таму што я не сачу за тэмай, а там просто рэальна нейкія навіны з будучыні, а гэта ўжо ніфіга не будучыня. Калі вы трывожны чалавек, можна спужацца. Я ўжо баюся. Вось, але там ёсць тыя, хто супакойваюць, ёсць тыя, хто надаюць як бы вось гэтага саспенсу. Магчыма, было б яшчэ нам цікава паразмаўляць, ці заменіць акцёраў агушкі і перакладчыкаў штучны інтэлект. Вось, таму што таксама можна запрасіць, мы ж з табой размаўлялі пра гэта, я не памятаю, было гэта ці не, але тут я раскрываць інтрыгу не буду, каго мы маглі б на гэтую тэму паклікаць, і гэта не Лёша ці Барада, хаця яго таксама можна. Вось, яшчэ раз падзяка першаму гікаўскаму, глядзіце, слухайце класны падкаст, без іх было б складаней рэлізіцца, яны нам вельмі дапамаглі. Вялікі дзякуй. Можа, неяк нават закалабарыруемся. Я думаю, што абавязкова мы паклічым іх. Абавязкова прыдумаць трэба пра што паразмаўляць, але 100% мы паклічым альбо Лёшу, альбо Вадзіма, альбо Лёшу і Вадзіма. Я думаю, што варта ці цікава будзе паразмаўляць пра агучку гульень. Камп'ютарных, напрыклад. Так, пра агучку гульняў, напрыклад, можна будзе з імі паразмаўляць. Тады, калі ў нас будзе пра што размаўляць, калі мы зробім, собственно, Half-Life. Якраз, бок не хутка. Але, да, чаму б не. Дзякуй, што паслухалі нас. Падпісывайцеся, слухайце нас на аўдыапляцоўках, калі вам зручна глядзець, слухаць там, слухайце, бо мы ёсць у Spotify, мы ёсць на YouTube Music, мы ёсць на ўсіх пляцоўках амаль. Калі раптам нас дзесьці няма, пішыце, мы дададзімся, бо ўжо як бы умеем гэта рабіць. Так, вялікі дзякуй, сачыце за навінамі і яшчэ пачуемся. Яшчэ пачуемся.